дзецьмі ў Бранскай обласці. Ведаеце, калі я пачуў гэту навіну ўпершыню, мне адразу ў галаве стрэліла адно: што ў людзей дзеці лішнія, ці яны па прынцыпу расійскаму ж дзейнічаюць. Та ёлкі-палкі, чым праблема, новых наражаем. Але потым я падумаў, што, магчыма, людзі проста сталі ахвярамі палітыкі дзяржаўнай беларускай цяперашняй, калі павыціскалі все незалежныя медыа з краіны, папрызнавалі кучу з іх экстрэмісцкімі, і цяпер людзі баяцца проста знайсці інфармацыю. Гэта ў дадатак да тых, хто ленуецца. З вами я, Зух Зміцер. Прывітанне. І сёння пагавару крышачку аб гэтай тэме. Стрым мой для мяне самога нечаканы. Я думаў, што без мяне багата хто выкажацца, але ж, мабыць, свае 5 копеек я ўстаўлю. Таму што вельмі ж шмат хто не разумее, куды яны едуць, калі едуць у Расію. Я, на шчасце, не там. Толькі калі я ехаў з Беларусі ў Сакартвэла ў 23-м годзе, я смог праехаць праз тую краіну. Тады было больш бяспечна, але што адбываецца зараз, гэта ж зусім іншая справа. Ну, а пакуль да мяне не падышлі людзі на маім канале, я бачу, пакуль няма гледачоў. Нагадаю, што любы, хто заходзіць на мой канал, згодны, што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвэла гаўмарджос. Прывітанне перваму гледачу. Спадзяюсь, гэта не таварыш майор, хаця, в прынцыпе. Товарищ майор, поделись спасылкой на мой стрим, каб больше народу зашло, вот таких самых, как ты. А коли не товарищ майор, тем больше поделитесь моей спасылкой на этот стрим, каб больше народу пришло. Итак, пасля того, як першие эмоции схлынули от навіны про то, як потрапіў в автобус с белорусскими детьми на территории России, в Бранской области дрон, я пачаў крышачку аналізаваць і прыйшоў да высновы, што, магчыма, людзі сапраўды не в курсе, што ж стварыцца ў Расіі. Зноў жа, по той простай прычыне, што незалежныя медыа все папрызнаваныя экстрэмісцкімі, за іх прагляд яшчэ пакуль нічога не пагражае, а вось калі раптам напішаш камент, поставишь падабайку, ну, а тут уже можа і прилететь. Але вось пытанне, калі раптам знойдуць у тэлефоне чалавека ў Беларусі прагляд з незалежных медыа, таксама могуць як мінімум папарыць мозгі. Поэтому многія людзі перасталі гэтым займацца, праглядаць, глядзяць чыста беларускае ТБ альбо расійскае. Але, ну, блин, спадарства, трэба шукаць альтэрнатыву. Баіцеся глядзець беларускае. Каб вам з гэта не прылецела, можна ж пачаць глядзець часам і чытаць каналы украінскія, з якіх вельмі мала якія да гэтага прызнаныя экстрэмісцкімі. Больш таго, тут вам накрыць пойдзе веданне беларускай мовы, таму што зразумець напісанае украінскай мовай чалавеку, ведаючаму беларускую мову, праблем, в прынцыпе, не складае. Што чытаць, каб не бавіць свой час упустую і што дае карысную інфармацыю, у прынцыпе, я магу па свайму досведу вам параіць. Спасылкі я пазней в апісанні да стрыма размешчу на гэтыя рэсурсы. Гэта не будзе рэклама, таму што мне ніхто з гэтых каналаў не заплаціць ні капейкі за гэта. Але гэта будзе карысна нам, беларусам. Адзін з найлепшых каналаў в гэтым плане мілітарны. Є сайт мілітарны, є
YouTube-канал мілітарны. Там заўжды паказаны самыя-самыя свежыя навіны наконт таго, што, куды, дзе, калі прылецела. Ну і яшчэ б я параіў YouTube-канал Радіо НВ і іхні сайт. Іхні сайт, правда, часта многія навіны дае з падпіскай, значыць, вы зможаце прачытаць толькі шапку і первыя пару абзацаў. Далей без грошай многія навіны просто не прачытаеш. Гэта адзін момант. Другі момант, людзі, пора бы зразумець, што в Россию ездзіць нехрен. І калі хтосьці сам гатоў адрэналінавы турызм сабе арганізаваць, дарослыя людзі, хто ж вам забароніць, а дзяцей пасылаць, то навошта? Вы реально наражаеце новых, калі што, ці што? В России сейчас ідзе вайна. Яны могуць як заўгодна называць. СВО, хераво. Реально гэта вайна. За апошні год прылёты па России сталі абсалютна пастаяннай з'явай. Калі раней гэта былі разовыя акцыі, таму што Украіна не мала, спачатку просто не мала чым далёка біць, потым не мала дастатковай колькасці чым біць. То цяпер в Украіны аграменная колькасць дронаў, самае далёкае паражэнне дронамі за 2000 кіламетраў назіралася. Акрамя гэтага, ёсць ракеты, дальнасць, напрыклад, таго самага «Фламінга», якое ўжо прылетала за 1600 кіламетраў. Рэальная дальнасць 3000 кіламетраў. Гэта значыць, можа далецець нават да такога цікавага гарадка расійскага, у якім, дарэчы, у мяне родзічы є, як Омск. І ён будзе толькі на паўдарозе, сколькі можа пралецець «Фламінга». Дзякуй за падабайку. Дарэчы, калі падабаецца тэма, то ставьте падабайкі, подписывайтесь, калі не подписаны. Прывітанне, а што мы рассказываем? Про што я рассказываю? Про то, что какие-то цікавыя люди, белорусы, отправили своих детей автобусом отпочивать в Геленджик, футбольную команду, и в Бранской области в автобус, які вез гэтых детей, прилетел дрон. Забіў сопровождающую гэтага автобуса. Рада, як зразумела. Прабачце, пакашлю. Рэальнасць з тым, што сённяшняя ноч показала яшчэ для тых, хто наогул в танку і хто нават не хацеў бы бачыць, што амерыканскія хорнеты і амерыканскія, але гэта не хорнеты. Сённяшні дзень показаў, што, напрыклад, нават такую вельмі ахоўваемую супрацьпаветнай абаронай частку Российской Федерации, як Москва, цалкам нормально наведали уже не першы раз массово украинские дроны и зрабілі прям классный апокаліптычны кадр, калі гарэла в самых розных месцах, дымом застилало все небо, как вы разважаете, люди. Калі такие прилеты смогли отбыться в Москву, а еще до этого в Питер, в Кронштадт попало, які шанец, что іншыя месцы могут быть оборонены. И вы туды готовы ехать, готовы отправлять туды детей. Дарэчы, московский НПЗ, калі верыць Майклу Накі, знаходится в 17 километрах от Кремля. Для параўнання я могу сказать, напрыклад, для жыхароў майго роднага горада Ганцевічы, гэта як наўпрост праз лес да такой РЛС Волга. Машукі у нас іх яе называюць. Яе з верхніх паверхаў
школы нумар 3 сярэдняй бачная просто наўпрост. Ну, конечно, в ясную надвор'е. Альбо 2 разы да вёскі Агарэвічы ад края майго горада, ўжо забываю. Адным словам, гэта проста абсалютна маленькая адлегласць. Украіна навучылася за апошнія нават паўгода рабіць не толькі далёкасяжныя дроны і ракеты, і не толькі з кароткімі дыстанцыямі, а і, напрыклад, з дыстанцыяй 200-300 кіламетраў. Цяпер гэта масавая з'ява. Цяпер, напрыклад, трасу з ДНР, так званай, у Крым полностью закрывают на нет. Там робится постоянный кошмар. Там прям ни бензина, ничего не провести. И, до речі, гэта поўдзень России, прикиньте. Поэтому, калі хтосьці з вас хоча поехать адпачываць, ну, вы можете туды поехать только в тым выпадку, калі вы хочаце реально незабываемый на все жыццё адпачынак сабе арганізаваць, такі незабываемы, что вы будете, калі выжывеце, памятаць его до конца дзён. Вось гэта адреналін вам будзе, вось гэта ўспаміны, як не ведаць, дзе дабыць паліва, дзе дабыць лекі, дзе дабыць да жрачку дабыць. Зараз перебоі кажуць в Крыме, а паступова будзе на ўсім поўдні России. Перебоі з прадуктамі. Ну клас, вы прям реально ж хочаце адчуць такія адчуванні, узгадаць, як было некалі перед распадом Советского Союза с дефицитом всего. Это прям захапляючыя адчуванні. Едьце тады едьце. А калі вы хочаце реально нормальный адпачынак, то просто запомните, вам нехер рабіць у России. До речі, тут я хочу звярнуцца і да людей, ездящих на заробки в Украину. На заробки в Россию. Что-то у меня сегодня заплёўся язык. Калі ранее можно было камусьці подумать, что я еду в Москву, мне пофиг, туды не прилететь. Дай хуэй, братан. Вітаю. Адкуль, до речі, спадар? Напиши. До речі, я не спытаў, як гук. Я спадзяюсь, гук реально нормальный, не проверил, прям весь на эмоциях. Дык вось людям, якія ездзяць на заробку ту ж Москву, таксама варта падумаць, што ну, калі вы да гэтага не нашлі ха-ха, з якого горада, спадар? Не нашлі іншыя спосабы заробкі, як крамя ездзіць на заробкі ў Россию, ну, можете ездзіць, калі у вас ні страх, ні прыбірае, ні сумлення. Але я вельмі параіў бы вам тестамент написать, что кому вы оставите после вашей смерти, коли что. Ну и страховку жыцця и здоровья пожадана хорошую зрабіць, чтобы коли что, ну ваша семья хотя бы с грашыма засталась. Ну коли вы зусім долбоёб и ездите еще туды. Гэта классный коммент, одно слово, господарство. Гэта что? Є еще такая категория людей, як дальнобойники. Например, в моем же городе Ганцевичи, перед тем, як я оттуль выехал, я особисто ведаю, что было 50 человек, которые мали конкретно свои фуры. Это не только найманные работники, а якія мели 10 альбо ў городе, альбо на стоянках в іншых месцах, але ў сваёй уласнасці фуры. Таким людям таксама могу параіць вельмі крепко задуматься, ці варта вам откликаться на прапановы з расійскага боку, доставить некий груз, потому что, ну, блин, дурачков щось шукаюць, а дурачков становится меньше, и живых таксама меньше, якія асабліва по паўднёваму накірунку возять нейкія грузы. Ну, а калі вы все ж подумавши, решите, что варта, ну это ж грошы якія, ну тады тестамент
Страхоўка. Ну, блин, гэта вам можа вельмі спатрэбіцца. Хоць сям'я штосьці атрымае, акрамя грошай. Ну, і машыны страхоўку, конечно. А то, калі што, ще ж за долги, за машину можна не расплаціцца. Ну, а наконт того, чый дрон прылецеў, я, конечно, не вайсковы эксперт, але паслухаўшы, напрыклад, украінскага вайсковага эксперта на тым же Еўрарадыё сёння, магу вам сказаць такую штуку, што выклікае вялікія пытанні, ці быў гэта рэальна украінскі дрон, альбо гэта была правакацыя. Девізы трекаў карабель шароб. Вось сэнсу камента крышачку не зразумеў. Ну да, девізы. Ну вот, на жаль, музыку я сёння не паставіў, я сёння решил зрабіць ось в такім фармаце, а не ў скринкаста. Хаця, магчыма, в фармаце скринкаста было б нашмат цікавей, яскравей і весялей. Дарэчы, трэба задумацца, такія вось стрымы рабіць в том фармаце і далей. Ну, вось наконт дальнабойнікаў, турыстаў. Наконт дрона, збілі крышку з думкі. Дык вось, рэальнасць тым, што максімум, наколькі могуць зараз лятаць FPV-дроны, гэта 60 кілометраў. Яны заточаныя пад то, каб в асноўным тэхніку альбо асобных пехацінцаў глушыць, і гэта мог бы быць такі дрон тэарэтычна, але адлегласць до того месца, дзе паразілі аўтобус, нашмат большая за 60 кілометраў. Тут узнікае пытанне, а адкуль ж тады і чый гэта мог быць дрон? І каму выгадна, каб зараз падсадзіць на эмоцыі адносна украінцаў патэнцыйна, бо зараз разганяецца, што гэта, маўляў, украінскі дрон. Так вось, каму выгадна падсадзіць беларусаў на эмоцыі, вось менавіта цяпер, і натравіць іх на украінцаў. Адказ, в прынцыпе, даволі відавочны. Адзіны бок, каму гэта выгадна, гэта Расія. Выпусціць які-небудзь дрончык, чтоб ён вклепаў в аўтобус, які уже вёўся даўно ад самай мяжы, было зразумела, чый ён, больш чым рэалістычна і больш чым проста. Бачу камент, зараз прачытаю, калі дагавару думку. І правакацыя расійская цалкам магчымая в такім выпадку, дарэчы. І гэта можа быць не адзіная правакацыя, таму што хочацца, каб больш прам тых, хто гатоў ваяваць за Расію, беларусаў паехала, уступіла в рады ВСУ і здохла на мясных штурмах. Поэтому гэта можа быць правакацыя, якая менавіта працуе з боку Расіі в гэты бок. Я па шчырасці нават амаль упэўнены, што з цягам часу акажацца менавіта так. Асабліва, калі ўлічыць, што Лукашенка хай в грубай форме, але паспрабаваў выбачыцца перад Зеленскім і прызнаў, што Украіна можа даставіць ім праблем. Ну, расійскаму боку гэта прям рэальна прыемна не будзе. Так, пачытаю каменты і працягнем. Блин, я думаў, што на лыжах, але гэта ты. Ты добра размаўляеш па-беларуску. Дзякуй. Я сам бы не паверыў, што я так добра размаўляю па-беларуску, але, аказваецца, магу. Не беларусы, а грамадзяне Беларусі. Ну, беларусы ці грамадзяне Беларусі, тут можна насамрэч спрачацца. І гэта тэма прям для асобнага выпуску. У вас ёсць аўтаматычны перакладчык? Пакуль не разабраўся, як з гэтым працаваць, на жаль, трэба неяк заняцца, бо штука карысная. Няма. На дадзены момант, на жаль, няма. Трэба хаця б субтытры дадаваць рознымі мовамі пазней. Не займаўся, таму што
Палітычныя стрымы да нядаўняга часу ў мяне так не вельмі шмат праглядаў малі, але вось апошнім часам пасля 4000 праглядаў на тэму армянскіх выбараў я прыйшоў да высновы, што гэта прям мне жыццёва неабходна. Там унізе злева гэта уключана для цябе. Да? Магчыма, дзякуй за казку. Ну што, прамым эфіры што ли паспрабаваць? Асвятленне, стварыць, адметны момант, рэтушаваць, схаваць жывое відэа. Не, у мяне ў наладах чамусьці няма вось тут аўтаматычных субтытраў, на жаль. Потым парыюсь, паразбіраюсь. Магчыма, зраблю пару стрымаў. Я пішу па-украінску, а вы чытаеце па-беларуску. Дарэчы, калі вы пішаце па-украінску, у мяне пішацца рэальна беларуская у кароткая, напрыклад. А навошта мне украінскую мову пераводзіць YouTube? Для мяне украінская мова даўным-даўно не праблема. Да. YouTube часам робіць карысныя рэчы, а часам рэчы, якія не патрэбныя. Ну, то, значыць, вы лічыце, спадар, што тыя, хто вот так паехалі, гэта грамадзяне Беларусі, але не беларусы. Магчыма. Хаця дурасць не мае нацыянальнасці, на жаль. А людзі, якія прам сваіх дзяцей у ваюючую краіну і праз тэрыторыю ваюючай краіны кудысьці адправілі, ну, мне вельмі складана іх назваць разумнымі. Гэта, хутчэй, самы лепшы інтэрнацыянал у свеце. Інтэрнацыянал дурняў. Прабачце, я тут, вот не магу я гэтым людзям спачуваць. Так, ёсць шасцярэнька. Вось і налада. Так я гляжу, у мяне, можа, у маём ютубе не зусім добра, но вось не знайшоў я. Аўтаматычны перакладчык включаецца аўтаматычна. Че Гевара як сам. А вось гэта я ўжо ведаю, хто прыйшоў да мяне ў каменты. Ну як, класна, па табе сумую, дарэчы. Трэба ў госці заехаць, все ж в адным горадзе жывем. Хаця это і тэма зусім іншай размовы. Ну, так што, вось так. Націсніце ўнізе злева. Ну, тут ўнізе злева, зараз паспрабую. Топ-чат, інтэрактыўны чат і няма. Не, у мяне няма. На жаль, у мяне тут няма. Я раблю не з кампутара, я раблю з планшета стрым. І, магчыма, то, дзе што як распаложана, крышачку адрозніваецца. Але я рэальна трэба, каб патрэніраваўся. Так што, спадарства, крыху павесялілі мяне пад канец стрыма. Ну, па сутнасці, я не збіраўся гэты стрым рабіць доўгім. Я асноўнае, што я хацеў, сказаў. Яшчэ, дарэчы, зараз прачытаю, скажу, яшчэ, дарэчы, праанансую, што я пастараюсь зрабіць стрым 22 чэрвеня наконт Вялікай Адчыннай вайны. Толькі наконт Вялікай Адчыннай вайны беларусаў. Ці гэта рэальна та вайна, якая пачалась па савецкай гістарыяграфіі ў 41 годзе, ці гэта крышачку нешта іншае. Паверце, будзе вельмі цікава. Вось там я хутчэй за ўсё буду рабіць са стрымкастам, чтобы можна было паказаць якія-нейкія карцінкі, урыўкі з кнігі. Так, што тут апошняе? Што ў цябе на галаве? Можа, таму, што гэта з планшета. Ой, на галаве ў мяне баф. Баф такая класная штука, я вельмі люблю гэту рэч. Яна універсальная, з яе можна зрабіць што заўгодна. Шапку, бандану, балаклаву, маску. Я вельмі люблю такую штуку. Што ж, размаўлялі на невесёлую тэму, а канец стрыма атрымоўваецца весёлы. Чтоб я не пашоў тут в дзікія жарты, яны прям вось в этой справе недарэчныя. Хаця, вось калі я ўзгадываю, як сёння гарыць Масква і папрылетала, то гэта прям выклікае іншыя эмоцыі, чым прылёт па аўтобусу з беларускімі дзецьмі.
І гэта ў мяне выклікае прям ух, нават хорошую музыку вясёлую, мульцяшную рубіць. Гэта галоўны убор сярэднявечча. Ну, я люблю рэканструкцыю, любіў фэсты наведваць. Пагэтаму, мабыць, мне такая штука і падабаецца. Насамрэч, гэта галаўны убор і многіх, хто вандруе, таму што ён прям зручны. Ты свядомы беларус? Да, здаецца так, дзякуй. Гаспадарства. Вось кепска так, калі людзі глядзяць і каментуюць. Дзякуй за каменты, дзякуй за падабайкі. Рэальна аграменны дзякуй. Але выказаўся пра ўсё. Сачыце за маім каналам, подписывайтесь, хто не подпісаўся. Я рэгулярна зараз раблю стрымы, апошні год мяне прорвало ў Ереване. Чаму? Да ў першую чаргу таму, што вось толькі так я магу рэальна з беларусамі, украінцамі нармальна пагутарыць. Таму што не хапае тут народу, просто трындзец. Тут адна русня, акрамя армян. Украінцы я знайшоў, мала, але ўсё ж якія-то є. А беларусы фармальна є, але дзе? Такое, вы дзе? В адказ цішыня. Таму, як што, сачыце, заходзьце. Всё, гаспадарства. Прыемна было з вами. Да новых стрымаў. Да пабачэння.